Усім прывітанне! У гэтым відэа я пакажу і раскажу, як прайшоў мой першы дзень у польскім ліцэі. Сёння 2 верасня, 24 год, і я іду ў першы клас ліцэя. Як бачыце, з самай раніцы настрой мяне быў добры. Я сабралася, заплялася, апранула школьную форму. Дарэчы, так, у Польшчы можна хадзіць без формы, але на 1 верасня і канец навучальнага года ты павінен быць у ёй. Тут на так званы дзень ведаў не робяць сапраўдных урокаў, а проста даюць распісанне заняткаў, абгаворваюцца ўсе агульныя пытанні наконт школы. Сёння на вуліцы 21 градус, таму прыйшлося пададзець вось такую кофту. Увогуле потым я яе здыму, таму што наша спатканне праходзіць у у спартыўнай зале. З сабой я бяру заплечнік. Ці хвалююся я? Не, ўвогуле не хвалююся, таму што у нас з класам ужо быў чат, у якім мы ўсе перапісваліся. Потым, канешне, па старых добрых традыцыях мы зрабілі фотку і паехалі ў школу. Дарэчы, на лінейку ў Польшчы не запрашаюць бацькоў. За гэтага некаторыя з маіх аднакласнікаў ехалі на аўтобусе. Я жыву ў вёсцы і прыязджаючы міма прыпынкаў, мы з татам дзівіліся, наколькі шмат на іх стаяла школьнікаў. Вось і пачаўся сезон. На жаль, лінейку паказаць не атрымаецца. Я прачытала статут школы і там нельга здымаць, таму пакажу кадры з інтэрнэту. Вось так прыкладна выглядала моя лінейка. Do hymnu państwowego. Goście i wy, drodzy uczniowie klas pierwszy, proszę wszystkich o powstanie. Nauczycieli, wychowawców i absolwentów rozwijać swoje umiejętności i sprawności. Ужо 4 дні я хожу у ліцей, і менавіта сёння я і паеду сама ўжо назад са школы. І ўсё вам пакажу. Мой клас мне вельмі падабаецца. Як жа ў нас праходзяць заняткі на першым тыдні? Можна сказаць, мы нічога не робім, акрамя таго, што выслухоўваем адну і ту ж інфармацыю пра то, як нас будуць ацэньваць, чаму менавіта так, якія правілы ў прадметаў гэтага ўчыцеля. А сёння, напрыклад, у мяне вось такі вось план лекцый. Таксама, як у першай класе, нас папрасілі зрабіць вось такія таблічкі з іменамі. Давайте паглядзім, што ёсць у мяне ў заплечніку. Ну, па-першае, гэта сшыткі. Сёння іх даволі мала. 4 штукі. Кніжкі. Іх мы пакупалі самі, і гэта эдыцыя 24 года. Але некаторыя кніжкі ў спіске школы прасілі купіць 22 і 19. Таксама у мяне ёсць мой ланчбокс і вадзічка. Ну, і, канешне, кніжка, таму што што рабіць на пераменах? Пакуль яшчэ амаль нічога не здаюць. Таксама на матэматыку нас ужо папрасілі ўзяць калькулятар. Гэта дзіўна, але добра. Вось мой заплечнік, а я паехала ў школу. Усё пераняслося на другі дзень, таму што тады мяне забраў тата. Але сёння я ўжо абяцаю, што паеду сама. Я зноў сабралася, паехала з татам у школу, а потым пайшла на прыпынак. І ўжо праз некалькі хвілін прыбыў мой аўтобус. Аўтобус гэта, канешне, не самае прыемнае, што ёсць у гэтым міры. Мне, канешне, больш падабаецца ездзіць з татам. Як праходзіла паездка? У маім класе, акрамя мяне, яшчэ 3 чалавекі з маёй вёскі. Так што мы ехалі разам. У кіроўцы я купіла білет і села на вольнае месца. На прыпынку, на якім я заходзіла, было не так шмат людзей. Чым далей рухаўся наш аўтобус, тым больш вучняў заходзіла. І ў салоне, канешне, станавілася мега душна. Але нічога, я выйшла, і 10-палова аўтобуса таксама выйшла са мной. Вось я іду дадому. Купіць білет трэба, зайсці ў салон, папрасіць аб гэтым вадзіцель заплаціць. Білет таксама можна купіць онлайн, але трэба гэта рабіць загадзя. Так прайшоў мой першы тыдзень у польскім ліцэі. Напішыце ў каментарах, а як ён прайшоў у вас і где вы вучыцеся ці працуеце. Падпісывайцеся і ставьте падабайку. Пока-пока!